Автобус накіроўваецца па маршруце нумар 35. Плошча Савецкая. Усіх вітаю, шановныя слухачы. Гэта падкаст «Утульны горад», а мяне зовут Даша. І сёння мы з вами будзем гаварыць пра вельмі хайповую тэму стан вады ў гарадах. Чаму я назвала гэтую тэму непрыгожым словам хайповая? Таму што, насамрэч, мне падаецца, нішто не выклікае ў гродзенцаў столькі занепакоенасці, колькі пытанне, чаму абмяльчаў Нёман, якія воды сцякаюць у рэкі, што там у нас з вадой з-пад крану, чаму яна раптам пацякла не такого колеру, як мы звыклі, і так далей, і так далей. Напэўна, больш людзей турбуюць толькі патэнцыйныя выкіды з гродна азота. І гэта цалкам зразумела, таму што калі мы паглядзім на гэтае пытанне з пункту гледжання філасофска-псіхалагічнай, то нам для жыцця абсалютна неабходны што? Паветра і вада. Прычым і з паветрам, і з вадой у нас заўсёды ўзнікаюць пытанні, а што там уласна ў складзе? Можа, мы тут пакрысе атручваемся, пакуль п'ём гэтую ваду, і нават дакладна аб гэтым не ведаем. Дык вось, каб разабрацца, ці варта нам насамрэч быць занепакоенымі, у якіх вадаёмах варта купацца, якіх лепей пазбягаць, ці можна піць ваду з-пад крана, і чаму ў некаторых гарадах гэта прынята, а ў некаторых гарадах людзі купляюць вялізныя бутэлькі. З усім гэтым мы будзем разбірацца разам з аператаркай зялёнага тэлефону Палінай Бурко. З Палінай мы ўжо размаўлялі наконт азелянення гарадоў у 7-м выпуску. Паслухайце, калі яшчэ не, і абавязкова пастаўце лайк. Добрый дзень, спадарня шаноўная. Скажыце, калі ласка, чаму я ўвогуле запрасіла вас размаўляць пра гарады, ваду і што гэта ўвогуле за тэмы такія? Гарады, вады, як яны звязаны. Прывітанне ўсім. Гэта зноў з вамі я, Паліна Бурко, з экадома і зялёнага тэлефона, нашага вялікага, прикольнага, клёвага, класнага праекта. Чаму мяне запрасілі размаўляць пра ваду? Думаю, таму што да нас вельмі шмат людзей звяртаецца па гэтым пытанні. Но магу падзяліцца сваім досведам таго, як вырашаць праблемы воднай тэмы ў Беларусі. А чаму гарады? Таму што ў многіх гарадах, так спрадвечна склалася, што ў многіх гарадах ёсць рэкі, праз якія менавіта гэтыя гарады пачалі з'яўляцца. То бок ад пачатку былі рэкі, а потым для іх з'явіліся гарады. А чаму не пабудаваць горад там, я не ведаю, сярод лесу? Чаму менавіта каля нейкай ракі? Людзі разумелі, што ім патрэбна чымсьці харчавацца, ім трэба неяк пазней ужо падарожнічаць, то бок гандляваць з іншымі гарадамі. Для таго яны пасяляліся ля рэк. Гэта было зручна. Гэта дасяг да вады, то бок, пітной вады, па-першае, па-другое, як я ўжо сказала, пры сельскай гаспадарцы, то бок людзі могуць карыстацца вадой для арашэння. Далей яны могуць вырошчваць штосьці, і потым гэтым, як я ўжо казала, гандляваць і падарожнічаць у іншыя гарады ці нават княствы праз рэкі. Глядзі, але ў наш час, калі мы ўжо ваду наўпрост з ракі не п'ем і на чэлнах не падарожнічаем, пераважна, не зусім зразумела, навошта нам усё ж такі гэтыя рэкі ў горадзе і патрэбныя. Скажы, калі ласка, вось у сучасных гарадах рэкі і іншыя вадаёмы якую ролю адыгрываюць? Яна застаецца вельмі важнай, па-першае, з эстэтычнага пункту гледжання, таму што гэта, калі мы размаўляем пра экалогію горада, то відавочна, што экалогія павінна быць рознай, каб жылі розныя птушачкі і жывёлы, як я ўжо казала у мінулы раз, калі размаўляла пра азеляненне гарадоў. Не толькі эстэтычныя функцыі, канешне, ёсць яшчэ забаўляльныя, многія робяць бізнес на тым, каб у Рызе, прыклад, ёсць такія спецыяльныя карабельчыкі экскурсійныя праз горад. І у-трэціх, праз рэкі, калі ёсць рака, то часта праз розныя крынічкі ёсць засяг да пітной вады, то бок гэтая вада ідзе для людзей. Я з табой магу пагадзіцца на гэты конт, таму што размаўляла з адной дзяўчынай, як яна кажа, у іх у горадзе няма нейкіх значных рэк ці азёраў, дзе можна было б улетку адпачываць. Суадносна няма пляжу, суадносна лета ў такім горадзе становіцца нашмат менш прывабнае. Але у той жа час у Гродна, напрыклад, ёсць пляж для Нёмана. Там людзі купаюцца улетку, але мне, напрыклад, маці заўсёды казала: «Божа, купацца ў Нёмане, там ж такая брудная вада, і вось гэта ўсё». Як ты думаеш, ці мела мая маці рацыю, ці купацца ў Нёмане гэта ок? Усе не ведаюць пра Нёман менавіта, але часта бывае такое, што ў Беларусі
Не вельмі добра сочыць за якасцю вады, і тут ужо, напэўна, мы можам перайсці да таго, чым займаецца зялёны тэлефон. Бо да нас, напрыклад, звяртаюцца абаненты, якія распавядаюць пра тое, што вада пачала станавіцца зялёнай, бо там пачалі з'яўляцца расліны у буйных памерах, так скажам. Ці, напрыклад, ёсць выпадкі, як нядаўна у нас такі даволі гучны выпадак быў пра Белвіт Уніфарм. Это Віцебская вобласць, там знаходзіцца прадпрыемства, і побач з прадпрыемствам знаходзіцца жывёльны могільнік, які не павінен там знаходзіцца па многіх нормах, то бок жывёлы проста там застаюцца мёртвыя, на якіх робяць тэст вакцынаў розных. Вядома, што гэта ўсё можа трапляць у ваду, быццам бы ніхто гэтым не займаецца. Плюсам да таго, нават калі мы не будзем казаць пра такое вось, як у гэтым выпадку Белвіт Уніфарм, ёсць яшчэ проста шмат месцаў, дзе знаходзіцца шмат розных прадпрыемстваў ці сельская гаспадарка. На жаль, напрыклад, калі тычыцца прадпрыемстваў, то часта вельмі у нас ёсць такое, што спрабуюць зэканоміць грошы, і з-за гэтага ставіць фільтры не вельмі добрыя ці ўвогуле іх не ставіць. Хаця тут я не магу сказаць дакладна, бо няма дасягу да гэтай інфармацыі ўвогуле. Але, як прыклад прывяду Светлагорск, напэўна, там ёсць завод беленай цэлюлозы. Там вельмі такая, я б сказала, нават трагічная сітуацыя з ім. Гэты завод выдае вельмі шмат дрэнных пахаў, там метілмеркаптан. Для тых, хто, як і я, прагуляў урокі хіміі, пазначу, што метылмеркаптан, ён жа метантыёл, гэта такі бясколерны, таксічны газ з моцным непрыемным пахам. Пры малых канцэнтрацыях гэты пах нагадвае гнілую капусту. Метантыёл атрутны, адносіцца да другого класу небяспекі. Карацей, калі ў паветры яго зашмат, можна ім надышацца і атруціцца. Што б там не спрабавалі рабіць мясцовыя актывісты і актывісткі, нічога не рабілася, пакуль Украіна не пачала біць трывогу, бо знайшлі ў рацэ нейкія атручвальныя рэчывы. Вось так. То бок такое бывае у нас у краіне. Гэта прымушае нас задумацца аб тым, ці варта плаваць у гэтай вадзе, бо ніколі не ведаеш, што там будзе. І пра сельскую гаспадарку таксама, калі з'яўляецца вельмі моцная расліннасць на вадзе менавіта. Часта бывае, што розныя хімічныя рэчывы, якія выкарыстоўваюцца для ўзнаення сельскагаспадарчых тэрыторый, яны трапляюць у ваду, і з-за гэтага з'яўляецца расліннасць. Ва ўсім гэтым можна знайсці шмат непрыемнага, таму што, напрыклад, калі расліннасць вельмі вялікая, то там з'яўляюцца многія жывёлы, птушкі часта, яны могуць прыносіць глісты, напрыклад, якія у тым ліку небяспечныя для чалавека. Зразумела, а давай вернемся на хвіліначку да гэтай фармацэўтычнай кампаніі з яе мёртвымі жывёламі, таму што проста жэсць якаясьці. І яно яшчэ так і гучыць, то бок яны масава хавалі трупы жывёлаў ля ракі, і праз грунтовыя воды, разлагаючыся ўсякія кампаненты, траплялі ў ваду. Я правильна разумею? Гэта не ў мінулым часе, гэта ўсё яшчэ адбываецца, і не рака, то, па-мойму, возера, і, па-мойму, здаецца, доўжаць неяк так. То бок там ля прадпрыемства знаходзіцца возера, так, і знаходзіцца ў прадпрыемстве самім жывёльны могільнік. З-за чаго гэтая інфармацыя пачала з'яўляцца, таму што прадпрыемства збіраюцца пашыраць, там збіраюцца вырабляць вакцыны ад каранавіруса, але раней яно выкарыстоўваецца толькі для вырабу вакцын для жывёлаў. І гэтыя вакцыны праходзілі тэст на тых жа жывёлах. Потым гэтыя жывёлы захоўвалі, проста закопвалі побач прадпрыемствам. Але калі пачалі рабіць план, ёсць такія спецыяльныя справаздачы аб уздзеянні на навакольнае асяроддзе, калі прям зусім па-сур'ёзнаму, калі робяцца розныя прадпрыемствы, іх пішуць спецыяльныя арганізацыі. І вось проста калі пачалі пашыраць гэтае прадпрыемства, калі зрабілі новую гэтую справаздачу, там было адзначана, што насамрэч тут ёсць жывёльны могільнік. У самой справаздачы было напісана, што лепш яго не выкарыстоўваць, таму што знаходзіцца вада, і гэта парушае санітарныя нормы. Калі б не было гэтага пашырэння гэтага прадпрыемства, калі б проста выпадкова не пабачылі, што там пішуць у гэтай справаздачы, напэўна, людзі б нават не даведаліся, што вось такое здараецца. Але так, з-за таго, што там ёсць жывёлы, на якіх рабілі тэст, увага, вакцын, то бок вірусы розныя, ўсё такое, як мінімум. Могільнік знаходзіцца вось літаральна там, па-мойму, 150 метраў ці нешта такое. Насамрэч 520 метраў. Я зараз думаю, па-першае, што вірусы яны у мёртвым арганізме не асабліва жывуць, але проста сам факт, што разлагаюцца звярушкі і гэта ўсё трапляе ў ваду, гэта не вельмі прыемна. Мне стала цікава, што ж там усё-такі такое з Белвіт Уніфарм, і каб разабрацца падрабязней, я палезла куды? Правільна, у Google. У 2021 годзе
Таварыства з абмежаванай адказнасцю экалогіі сервіс рабіла справаздачу наконт уздзеяння дзейнасці кампаніі Белвіт Уніфарм на навакольнае асяроддзе. Дык вось, на апошняй старонцы у 6 пункце раздзелу высновы пазначана, што магчымы негатыўны эфект аб'екта на паверхневыя і падземныя воды і недры ў сувязі з эксплуатацыяй скатамогільніка і летніх лагероў для сельскагаспадарчых жывёл. Каб вы разумелі, летнія лагеры для жывёлінак гэта не тое ж самае, што дзіцячы лагер зуброўнак. Гэта такі сезонны вытворчы гаспадарчы цэнтр. Там жывёлінкі адпачываюць, іх там дояць, кормяць і праводзяць усякія розныя вытворчыя сельскагаспадарчыя працэсы. Ну, карацей, улетку будуюць такія драўляныя неацяпляльныя домікі, дзе жывёлінкі чыляць на адкрытым паветры, калі добрае надвор'е. Ведаеце, мне не тое, каб падабаецца, калі ва ўсякіх дакументах пішуць слова «магчыма». Ну, як бы, магчыма будзе, а магчыма не. Але гэта трэба мець на ўвазе. А што наконт гэтай будоўлі новага комплексу, дзе будуць вытвараць вакцыну супраць каранавіруса, то на сайце Белвіт Уніфарм у раздзеле акцыянерам пазначана, што прадпрыемства сапраўды плануе пабудаваць новы вытворчы корпус, дзе будуць рабіць медыцынскую вакцыну супраць каранавірусу SARS-CoV-2. І што будзе гэта ўсё ў адпаведнасці з ТКП 030/2017 належная вытворчая практыка. ТКП гэта тэхнічны кодэкс усталяваўшыйся практыкі. ТКП устанавлівае прынцыпы і правілы, па якіх трэба вытвараць усякія лекавыя сродкі. Карацей, быццам бы ўсё па законе, але верагоднасць таго, што тут будуць нейкія праблемкі з-за таго скатамогільніку, прысутнічаюць. А я зараз падумала пра звычайныя чалавецкія могілкі. Яны ж таксама ад часу да часу бываюць там ля рэк, ля азёраў. Як з гэтым быць? Ну, то бок ёсць нейкія санітарныя нормы, што як бы вы не можаце там рабіць могілкі бліжэй, чым за некалькі сотен метраў да вады, я правильно разумею? Так, ёсць нормы, не павінны знаходзіцца розныя месцы, якія несуць розныя адходы, не павінны знаходзіцца ля вады. Дзе пра гэта ўсё можна пачытаць падрабязней, я вам зараз распавяду. Ёсць у нас такі закон аб пахаванні і пахавальнай справе. У артыкуле 19 напісана, што забаронена ствараць месцы пахаванняў у межах вадахоўных аб'ектаў з састаяннем грунтовых вод меней за 2 метра ад паверхні зямлі і на участках, якія затапліваюцца або схільныя да апоўзняў і абвалу. А яшчэ нельга рабіць могілкі у забалочаных земельных участках. Таму, калі вы раптам даведаліся, што камусьці прыйшла ў галаву геніяльная ідэя зрабіць новыя могілкі недзе на балоце, то гэта супярэчыць закону Рэспублікі Беларусь. Майце гэта на ўвазе. А яшчэ майце на ўвазе, што хутка ў адным з наступных выпускаў мы будзем гаварыць пра могілкі з экспертам па могілках. Таму падпісвайцеся хутчэй на падкаст, каб не пропусціць гэты выпуск. Окей, давай тады ад тэмы смерці да тэмы маруднага памірання. Нёман мельчае? Задала я сабе такое пытанне, таму што неяк вось у нас прынята гаварыць, што вось там-то недзе, не ведаю, у Расіі вы бачылі Волгу, там такая рака. А нашыя рэчкі, ну усе якісь пераплюечкі. І ёсць адчуванне, што яны з гадамі становяцца ўсё мельчэй і мельчэй. Скажы, калі ласка, ці так гэта, ці гэта мая ностальгія па тым, што вось у дзяцінстве там дрэвы былі вышэйшыя? Не, насамрэч гэта так, на жаль, гэта не толькі ў Беларусі сітуацыя, а ва ўсім свеце, бо проста глобальнае пацяпленне, кліматычныя змены, на жаль, здараюцца. Плюсам да таго, у нас увогуле тэмпература паветра павялічваецца, і з-за гэтага проста пачынае высыхаць вада ў рэках. Да таго ж, як я знайшла інфармацыю менавіта пра Нёман, ёсць гідраэлектрастанцыя дзесьці побач з Гродна. Для яе было створана спецыяльнае вадасховішча, якое забірае вось воду з тых маленькіх рэчак, вада з якіх ідзе ў Нёман потым. За гэта, відавочна, вада можа, то бок яе будзе не так шмат у самім Нёмане. Вось мы і знайшлі, хто скраў ваду з Нёмана. Наконт таго, што ўсё ж такі Нёман мельчае. Акрамя таго, што паўнаводная рака прыгажэйшая за рэчку Пераплюйку, якія яшчэ ёсць праблема таго, што раней у рацэ было вады шмат, а зараз яе ў 2 разы паменшыла. Як бы і што, і якія гэта мае ўплывы на экалогію? Нават не на экалогію, можна сказаць, на чалавека самога, таму што гэта дэфіцыт пітной вады. У нас увогуле ёсць глобальнае такое меркаванне, што хутка пачнецца вельмі моцны водны крызіс, то бок людзям не будзе хапаць вады з-за менавіта глобальнага пацяплення, бо ўсё проста высыхае.
нават калі адыходзячы ад тэмы чалавека менавіта, таксама парушаецца жывёльны і раслінны свет, змяняюцца экасістэмы. Ну і, напрыклад, не будзе багатай глебы для сельскай гаспадаркі, то бок не будзе хапаць ежы. Па-першае, людзі выкарыстоўваюць воду для арашэння. Па-другое, проста, звычайна глеба возле рэк, яна і больш багатая. Таму што грунтовыя воды, зразумела. Окей, а тое, што, я не ведаю, якая-небудзь шчучка, яна раней плавала ў Нёмане, а зараз ёй не глыбокая, яна такая, толькі ногі памачыць, не буду ўвогуле купацца ў тваім Нёмане, і ўплыве. Гэта ёсць такое? Я не ведаю дакладна менавіта пра шчучку, але, так, я ж казала, што змяняецца жывёльны свет і раслінны свет у тым ліку. Калі прям зусім глобальна думаць, то я думаю, што справа не ў тым, што шчучка пераплыве кудысь, а ў тым, што шчучка ўвогуле не зможа нідзе жыць і існаваць. Таму што ўсё ж так засыхае вада. Вы скажы, калі ласка, пра раслінны і жывёльны сусвет. Вось гэтая з'ява, якую, напрыклад, мае бацькі называюць возера зацвіло. Калі раптам возера стала зялёным, і ты не разумееш, што адбылося і чаму раней яно было нармальным, а тут раптам стала такім. Гэта што за з'ява такая? Вось гэта даволі частая з'ява, як я ўжо казала, яна ўзнікае з-за таго, што трапляюць розныя хімічныя рэчывы з сельскагаспадарчых тэрыторый, часцей за ўсё. То бок гэта розныя арганічныя рэчывы. Таксама, як прыклад, вось да нас звярнуліся з Мар'інай горкі, і пра гэты выпадак вельмі шмат пісалі. Там проста, заквітнела рака, так скажам. Увогуле, у такіх выпадках мы раім звяртацца ў так званую санстанцыю ці цэнтр гігіены і эпідэміялогіі, якія павінны правесці праверку наконт таго, што знаходзіцца ў гэтай вадзе. Але часта гэта менавіта проста штосьці трапляе з сельскагаспадарчых тэрыторый. То бок атрымліваецца, што ўсякія арганічныя рэчывы, якія выкарыстоўваюць для ўгнаення сельскагаспадарчых раслін, яны таксама ўплываюць і на усякае там багавінне, якое расце ў возеры. І таму, калі у вас уся гэтая вазёрная траўка раптам пачала буяць і квітнець, ёсць падозранне, што нейкія файныя арганічныя ўгнаенні сапраўды трапілі ў гэты вадаём. Карацей, мы ўжо зразумелі, што трэба ў любой незразумелай сітуацыі звяртацца ў санстанцыю. Гэта напэўна. Цэнтр гігіены і эпідэміялогіі, так, яны гэтым павінны займацца ў усялякім разе. А можна таксама звярнуцца ў зялёны тэлефон. Мы падкажам, як звярнуцца ў цэнтр гігіены і эпідэміялогіі. Якія звароты напісаць, каб яны дакладна адказалі і штосьці зрабілі. А што яны ўвогуле могуць зрабіць, неяк пачысціць гэты вадаём? Правесці праверку, як мінімум, вады, і далей ужо разбірацца, таму што калі будзе відавочна, што трапляюць хімічныя рэчывы, то павінна нешта быць зроблена з сельскагаспадарчай тэрыторыі, то бок з арганізацыі, якая за яе адказная. Даецца штраф часта, ці неяк інакш вырашаецца гэтая праблема. Магчыма, змяняецца сама гэта сельскагаспадарчая тэрыторыя, то бок яе не будзе больш на гэтым месцы, ці будзе вырошчвацца штосьці іншае, што не будзе наносіць шкоду. Нават калі там выкарыстоўваецца розныя ўзнаенні, не будзе прыносіць шкоду для вады, якая знаходзіцца паблізу. Давай тады ад вады, якая знаходзіцца на вуліцы, да вады, якая цячэ ў нас у кранах. У мяне чамусьці па-дзіцячаму і наіўна у галаве раздзяляюцца гэтыя дзве субстанцыі, то бок, як быццам бы вада, якая ў рацэ, ад вады, якая ў кране, яна адрозніваецца проста максімальна. Гэта не H2O, H2O, гэта нешта зусім-зусім іншае ў мяне ў галаве чамусьці. Можаш, калі ласка, развенчаць гэты мой стэрэатып і распавесці, адкуль насамрэч у кране бярэцца вада і як яна звязаная з вадой у вадаёмах? Вада з-пад крану у большасці выпадкаў у нашых вось краінах, гэта нашага рэгіёна Беларусь, Украіна, Расія, Літва, Латвія, ўсё, што паблізу, яна бярэцца з-пад зямлі, то бок ёсць крыніцы падземныя, і праходзіць проста ачыстку дадатковую, і так трапляе да нас у краны. Таксама ў некаторых выпадках, напрыклад, я чытала пра Рыгу, у якой зараз жыву, што тут частка вады ў некаторых раёнах ідзе з крыніц у Даўгаве. Даўгава — гэта рака, заходняя дзвіна па-нашаму. Але такая вада лічыцца менш якаснай, чым тая, якая бярэцца з-пад зямлі, бо пад зямлёй меншы шанец, што туды трапіць штосьці не зусім прыемнае, так скажам. То бок розныя пестыцыды, напрыклад, і розныя хімічныя рэчывы. У Беларусі у асноўным таксама падземныя крыніцы, але, напрыклад, не з такой вялікай глыбіні, як у Рызе. У Рызе бярэцца там 500 метраў, па-мойму, я чытала, у Беларусі 300. Ввогуле, чым глыбей, тым лепей, таму што, я казала, меншы шанец, што будзе штосьці дрэннае там. Але любая вада, якая трапляе ў кран, яна праходзіць
робяць сістэму фільтрацыі спецыяльную. І гэтую ж сістэму фільтрацыі залежыць ад краіны ці горада, дзесьці яна лепш, дзесьці горш. І таму вось узнікае такое, што ў адным горадзе можна піць, ці ў адной краіне можна піць воду з-пад крана. У іншай краіне, як, напрыклад, у Беларусі, я думаю, у нас гэта так неяк культурна не склалася, што ў нас п'юць ваду з-пад крана. Ну вось гэта не робіць. Ну так, у нас у Беларусі, я не ведаю, нават, можа быць, калі б прайшлі ўсе праверкі нашай гэтай воды з-пад крану і афіцыйна дазволілі яе піць проста так, усё адно велізарная колькасць людзей карысталася бы і фільтрамі, куплялі б ваду ў гэтых вялізных бутэльках і так далей, таму што, ну, проста, мне здаецца, гэта яшчэ і нейкая культурная частка. Мне здаецца, не толькі культурная, мне здаецца, гэта проста недавер да дзяржаўных структур розных, таму што ў нас няма празрыстасці, мы не ведаем, ці дакладна гэтая праверка была, ну, ці дакладна яна ўвогуле была, і ці была яна якаснай. Калі яна праверылася, то окей, калі прям сапраўды ўсё прайшло. Але ну, мы таксама не ведаем якой якасці там фільтры, напрыклад, таму што, як я ўжо казала, прадпрыемствы любяць эканоміць на іх. Я думаю, з вадой тое ж самае будзе, што ў нас яны не настолькі якасныя, як у іншых краінах, нават суседніх. Зразумела, давай тады яшчэ раз пра сістэму фільтрацыі. Гэта як адбываецца? Ваду пракіпяцілі і, я не ведаю, што там кандэнсат выкарыстоўваюць для таго, каб яна ўжо пайшла ў краны, ці як гэтая сістэма фільтрацыі адбываецца? Ну, не пракіпяцілі дакладна, но ёсць спецыяльныя фільтры, якія ачышчаюць гэтую ваду, якая трапляе. Напрыклад, у Беларусі, я дакладна гэтага не ведаю, бо я не працавала на вадаканале, напрыклад, ці дзесьці яшчэ. Але ў Беларусі, наколькі я ведаю, гэтая сістэма не настолькі поўная, як у Латвіі той же. Ачышчаецца толькі, ну, першапачаткова, то бок ад асноўных такіх элементаў, але ўсё роўна ў вадзе застаецца, па-мойму, там солі магнія, кальцыя і жалеза, то бок яно не зусім добра для чалавека, вада застаецца жорсткай, і калі прымаць такую ваду часта, то могуць узнікнуць камяні у нырках ці ў мачавым пузыры. З іншага боку, калі вада, наадварот, занадта моцна ачышчана, калі яна так званая мяккая, то гэта таксама не вельмі добра для чалавека. Але ёсць пэўныя стандарты, бо, наколькі памятаю, у Літве таксама можна піць ваду з-пад крана, вось у Латвіі спецыяльна гэта робіцца. Дарэчы, справа не толькі ў фільтрацыі. Мне здаецца, вось тут, калі я толькі сюды пераехала, мне казалі, што ваду з-пад крана можна піць, але глядзі асцярожна, калі дом стары, не варта, таму што фільтрацыя, але яшчэ трубы стары могуць быць дзесьці, і з-за гэтага трапляе жалеза якое-небудзь ад саміх труб. І яшчэ, мне здаецца, у Беларусі ёсць праблема, што ў нас, у усялякім разе ў Мінску, я вельмі часта заўважала, што ваду быццам бы дадаюць хлорку, нават у звычайную з-пад крана, таму што часам прама пахне. Як у басейне такі пах. Ёсць, было так. Я зараз думаў вось наконт гэтых трубаў. Напрыклад, калі я за свой уласны стан свайго ўласнага крану яшчэ магу адказаць, што ну нейкі ён у мяне стары, трубы ў доме нейкія так сабе, напэўна, не буду піць ваду з-пад крана, то як гэтая самая вада, па якіх трубах трапляе да мяне ў хату, я ўвогуле ведаць не магу. То бок, ну, тут выснова такая, што не пей, падумай. Недавер так моцны. Дарэчы, наколькі я разумею, вось я ў Латвіі вельмі шмат п'ю вады з-пад крану, то бок я не купляю спецыяльна воду асобна, я п'ю толькі з-пад крану. Але я заўважаю па СМІ, ці нават не па СМІ, а проста па розных арганізацыях, тое, што яны пішуць, яны неяк прапагандуюць тое, каб людзі пілі ваду з-пад крана. То бок я разумею, што ўсё ж не ўсе давяраюць вадзе з-пад крану тут таксама. Але, ну, на маім досведзе яна вельмі смачная, вельмі добрая, і вось за некалькі месяцаў тут ніколі нічога не здаралася дрэннага. Калі б мне захацелася зараз пагуляць у тэорыю змоваў, я бы падумала і выдвинула такую гіпотэзу, што проста яны дадаюць у ваду жидкія чыпы Біла Гейтса, праз вакцынацыю не атрымалася, і вось яны зараз прапагандуюць піць гэтую ваду. Вельмі магчыма, таму што ёсць тут пэўная, так скажем, частка насельніцтва Латвіі, якое, ну, прыкладна нешта такое можа сказаць, у усялякім разе пра вакцыны так і было. Думаю, пра ваду можа таксама. Камусьці вось зручней купляць пластык, выкарыстоўваць дафігішча пластыку, які потым трапляе ў прыроду, ну, замест таго, каб піць ваду з-пад крана, якая прайшла вельмі шмат праверак. Скажы, калі ласка, той факт, што адныя краіны маюць выхад да мора, а іншыя не маюць, гэта неяк уплывае на ваду ў гарадах
і экалагічны стан адносна вады ці не? Не, дакладна не, таму што мора, яно, ў прынцыпе, ніяк не выкарыстоўваецца як пітная вада, то бок, гэта вада салёная, і ў асноўным гэта больш рэкі і розныя падземныя крыніцы. То бок, не, ў Беларусі няма выхаду да мора, але дасяг да вады ў нас ёсць. Адзінае, можа, толькі што в якой-небудзь спякотнай краіне. Вядома, што так, праблемы могуць быць, але яны ніяк не звязаны з морам, а звязаны з іншымі воднымі тэрыторыямі. Зноў жа, вяртаючыся да вадаёмаў, я памятаю, у нас у падручніках па АБЖ, ці як там яны называліся, была такая карцінка, дзе намаляваны адзін райскі вадаёмчык, дзе лятаюць птушкі, нейкія матылькі, там усё так прыгожа, свеціць сонейка. І побач другая карцінка, дзе вада не сіняя, а нейкая зеленавата-карычневая. Там тарчаць нейкая карага, нейкія яшчэ жалезныя штукі валяюцца, і дакладна птушак няма, і яшчэ чамусьці хмура і змрочна увогуле. І напісана: «Дзеці, як вы думаеце, у якіх з двух вадаёмах бяспечна купацца?» Такое, ведаеш, заданне для вельмі інтэлектуальных дзяцей. Но я нешта ў сваім жыцці насамрэч не бачыла ні гэтых райскіх вадаёмаў, дзе проста леталі матылькі і заўсёды свяціла сонейка, мне вось гэтых дзікіх з амаль чорнай вадой, адкуль тарчаць усякія жалезныя рэчы. Скажы, калі ласка, як мне асабіста вызначыць, ці гэты вадаём, там, рака ці возера ок, і я магу там іскупацца ў летні дзень, ці лепей не трэба? Самы просты варыянт гэта глядзець, ці ёсць афіцыйная забарона на купанне ў гэтым месцы. У нас гэтай забароны ўводзяць, калі я не памыляюся, цэнтры гігіены і эпідэміялогіі. Яны праводзяць праверкі і далей ўжо вызначаюць, ці дазволена ў гэтым месцы купацца. Але ўсё ж я не давярала толькі цэнтру гігіены і эпідэміялогіі. Я б таксама дадаткова, па-перша, чытала б навіны, калі той жа Экадом, напрыклад, піша, што вось ёсць прадпрыемства, якога трапляе нешта ў ваду, але забароны ні ад каго няма, то, вядома, я б там не плавала, напэўна, таму што, гэта ўсё можа трапіць і на мяне потым. Добры знак, то бок дрэнны знак таго, што вада можа быць дрэннай, гэта вялікая колькасць птушак, там качкі, гусі, чайкі нават, таму што, як я ўжо казала раней, ад іх могуць распаўсюджвацца глісты, і ёсць нават такія глісты, якія, напэўна, ты вельмі шмат пра іх чула, такія, якія ў скуру да чалавека, так, і ад іх потым з'яўляюцца такія пузыры на целе, і ўсё пачынае свярбець. Гэта вельмі частая гісторыя, бо нават на сваім досведзе, мяне ніколі такога не было, але я бачыла хлопца, якога такое было, бо ён паплаваў у лошацы ў вадасховішчы, калі там была забарона на купанне. І з такіх парадаў простых: не варта вось прадпрыемствы дзе, не варта дзе нейкія буйныя сельскагаспадарчыя тэрыторыі, але таксама гэта выбар чалавека, напэўна. Не варта плаваць там, дзе дарога вельмі вялікая побач, бо дарогі таксама могуць быць розныя хімічныя рэчывы ў вадзе. Не варта плаваць там, дзе ёсць вялікія сметнікі побач. Калі вы бачыце вялікі сметнік ля вады, то ўсё ж варта звяртацца ў зялёны тэлефон ці самастойна звяртацца ў арганізацыі, бо сметнікаў ля вады быць не павінна. Але гэта адна з прычын, чаму вось таксама вада пачынае быць небяспечнай для чалавека, чаму там з'яўляюцца розныя мікраарганізмы, якія могуць уплываць на здароўе. Зразумела. Вось ты мне зараз развянчала стэрэатып пра птушак, таму што я думала, што, напэўна, дзе плавае лебедзь, там, напэўна, вада чыстая, бо лебедзь, ён жа не дурны. Дарэчы, калі гэта адзін, можа быць, не заўсёды. Нават тут у Латвіі заўважаю, што дзесьці плаваюць птушкі, але забарона не стаіць, хаця я даволі давяраю таму, як тут робяцца праверкі. Я бачу, што іх робяць даволі часта, не раз там у год, а некалькі разоў. Я думаю, калі іх шмат, калі бачна, што гэтае месца, яно прям вельмі шмат птушак, розных асабліва качак, напрыклад, то ўсё ж так, варта задумацца пра гэта. Ці варта хаця б дадаткова даведацца, калі была апошняя праверка, і ці дакладна ўсё ў парадку. Вось нават памятаю Мінскае мора, тое ж, там таксама ёсць лебедзь, некалькі. Я ў дзяцінстве не разумела, чаму вось можа быць штосьці няправільна. Мне маці казала, што асцярожны з гэтым. І потым ужо, калі падаросла, я чытала ўжо ў навінах, там былі перыяды майго жыцця, калі там нельга было купацца, таму што знаходзілі штосьці менавіта ад птушак. Зразумела, я думаю, можа, у Латвіі гэтыя ўсе кашкі вакцынуюцца ўвогуле.
Ці ім там падбрасваюць гэты таблеткі ад глістоў у возера, не? Я не думаю, што гэта так. Я думаю, тут таксама бывае, што забараняюць купацца дзесьці і таксама за птушак. Мне здаецца, гэта проста выпадак, калі птушка сама пачапіла нешта, то гэта потым знаходзіць у вадзе і забараняюць купацца, плаваць. Зразумела, я проста ўжо прыдумала такую паралель, што прапагандуюць піць ваду з-пад крана, таму што чып убіла яйца, а самі таксама нечым падкармліваюць птушак, каб чыпаваць яшчэ і лебядзей. Геніяльна. Слухай, вось наконт вызначэння якасці вады. Можаш трошкі падрабязней, калі ведаеш, распавесці, што там увогуле за аналізы, і, можа быць, нам не патрэбныя ніякія вялікія лабараторыі, мы там самі можам набраць сабе ў шклянушку вады, потым з ёй нешта паваражыць і зразумець, якой яна якасці. Вось, дарэчы, пра самастойны аналіз вады я нічога не ведаю. Ведаю толькі, як людзі часам яе, так скажем, фільтруюць, проста застаецца, настойваецца, і потым людзі такія, ну, нормально, можна піць. У Беларусі праверкамі займаюцца дзве арганізацыі, гэта Цэнтр гігіены эпідэміялогіі і вадаканал. Напрыклад, у Гродна гэта Гродна-вадаканал. У іх ёсць пэўныя нарматывы, калі яны гэта робяць. Наколькі я памятаю, вадаканал павінен рабіць маніторынг вады кожны дзень, 7 дзён на тыдзень. І яны робяць справаздачы, якія яны дасылаюць у асноўным у Цэнтр гігіены эпідэміялогіі. Таксама раз на месяц яны дасылаюць дадзеныя таксама ў Міністэрства жыллёва-камунальнай гаспадаркі Рэспублікі Беларусь і штоквартальна таксама Міністэрства жыллёва-камунальнай гаспадаркі, але штоквартальна ваду правяраюць яшчэ і на радыяцыю, што цікава. Гэту інфармацыю знайшла, дарэчы, на сайце вадаканала, можна прачытаць, калі камусьці будзе цікава. Дарэчы, пра самастойны аналіз вады ёсць спецыяльная працэдура. Таксама часам, калі у нас з абанентамі не працуе нешта, калі няма ніякіх вынікаў пра звароты і падобнае, можна зрабіць платны аналіз вады ў Цэнтры гігіены эпідэміялогіі. Па-моему, мінімальны кошт там 50 рублёў і максімальны там 200 з чымсьці. Калі робяць, яны самі прыязджаюць, бяруць воду на пробу і робяць аналіз яе. А ваду яшчэ трэба нейкім спецыяльным чынам браць на пробу, то бок недастаткова проста сабе ў слоік наліць і нармальна. Так, наколькі я ведаю, так. Гэта таксама інфармацыя на падрабязна напісана на сайце Цэнтра гігіены эпідэміялогіі, калі загугліць проста як правесці аналіз вады. Наколькі я разумею, прыязджаюць спецыяльныя людзі і самі робяць. А вось глядзі, ты узгадала гэты весёлы спосаб ачысціць воду, наліць у шклянку, няхай пастаіць, стаялася, можна піць. Скажы, калі ласка, а чаму гэта не працуе? Можа, працуе, але ў тых выпадках, калі нармальна працуюць і фільтры, то бок калі вада сама па сабе пітная з-пад крану, тады можна і настаяць чыста для таго, каб яна, можа, тэмпературу трымала больш нармальную, больш камфортную. Газікі неяк інакш ляглі. Я, дарэчы, чытала пра менавіта адстойванне вады ў Латвіі, што тут некаторыя людзі гэта робяць, але чыста за смаку, за таго, што змяняюцца нейкія якасці вады менавіта з гэтага пункту гледжання. Так, калі, напрыклад, вада, як у Мінску, мы адчувалі хлорку, то, думаю, калі хлорка настаіцца, то нічога не зменіцца, ты ўсё роўна будзеш піць хлорку. Файна. Слухай, давай ад Мінску тады бліжэй да Гродна. Ці ведаеш ты што-небудзь пра якасць вады менавіта ў маім улюбёным горадзе? Шчыра, прям дакладна нічога не ведаю, толькі ведаю, што яна прыходзіць такую ж праверку, як у любых іншых гарадах Беларусі, 7 дзён на тыдзень, робіць гэта Гродна-вадаканал. Напэўна, мне было б цікава паслухаць гэта ад цябе, твой досвед. Як ты лічыш, якая вада? Ну, глядзі, ваду з-пад крана мы дакладна не пілі. І не толькі таму, што там у нас быў пэўны недавер, а проста таму, што яна не вельмі прыемна пахла. То бок мыцца было ок, але вось калі там прынюхацца ці нешта яе ў рот набраць, ты пачынаеш разумець, што трошкі нешта не тое. Можа быць, гэта менавіта была якраз хлорка, як ты кажаш. Ну, мы воду куплялі. Ёсць людзі ў Гродні, якія маюць фільтры, і гэта насамрэч больш экалагічна, я так лічу, чым бясконца купляць гэты пластык, хоць мы потым яго і здавалі на пераработку. Ну, вось пра Нёман, так, насамрэч, гэта клопат гродзенскіх актывістаў наконт таго, што там з вадой у Нёмане, Нёман абмельчаў і так далей. Слухай, ну давай нейкую фіналачку наконт таго, як мы можам палепшыць ваду глобальна ў нашых гарадах. Ну, напэўна, не выкідаць туды смецце, таму што я бачыла і такія злачынствы, так. І як мы можам палепшыць ваду ў сябе дома, калі гэтае адстойванне ў графінчыку не працуе насамрэч. Ну, напэўна, першае, што я скажу, гэта клапаціцца пра экалогію, нарэшце зразумець, што глобальнае пацяпленне, яно адбываецца, з намі яно ўплывае там ліку на ваду,
Ну, для того, каб яго спыніць, трэба зрабіць вельмі шмат дзеянняў. Як мінімум, што я магу параіць, пачаць менш выкарыстоўваць пластык, проста весці спажывецкую культуру гэтую, больш клапаціцца пра прыроду. Таксама з таго, што можа зрабіць любы чалавек, нават, не адыходзячы ад касы, так скажам, як мінімум прымаць душ, напрыклад, перад тым, як ісці купацца кудысьці, то бок змываць сябе розныя касметычныя сродкі, тому што яны таксама могуць наносіць шкоду, асабліва калі такіх людзей шмат. Ці ёсць спецыяльная касметыка арганічная, якая не наносіць шкоду прыродзе, можна карыстацца ёю. Ёсць у нас нават у Беларусі крамы, якія прадаюць такую касметыку. Пра воду з-пад крана, з таго, што проста чалавек можа зрабіць, мінімум замяніць трубы дома, напрыклад, правесці сістэму фільтрацыі ў уласным доме, паставіць фільтр. Гэта лепш, як ты ўжо казала, гэта лепш, чым карыстацца, купляць кожны раз пластиковыя бутэлькі. Зразумела, мне проста такі афарызм у галаву прыйшоў. Давайце зробім так, каб цвіла Беларусь, а не вазёры з беларускіх прадпрыемстваў. Дакладна, так. Дзякуй табе вялікі, што зноў згадзілася са мной паразмаўляць. Скажы што-небудзь на развітанне нашым слухачам, калі ласка. Дзякуй шчыра, што паслухалі гэты падкаст. Спадзяюся, ён паўплывае на тое, якія дзеянні і рашэнні вы будзеце прымаць у далейшым у сваім жыцці. Я вельмі спадзяюся, што вы будзеце памятаць пра экалогію, пра тое, што вы таксама частка прыроды і не варта пра гэта забываць. І таксама звяртайцеся ў зялёны тэлефон, калі бачыце якія-небудзь праблемы, ці калі вы проста хочаце атрымаць нейкую кансультацыю, будзем вельмі рады вам дапамагчы. І да пабачэння. Пасляслоўе. Ужо пасля таго, як мы з Палінай запісалі гэты выпуск, у Гродні раптам з'явілася рэзанансная навіна. На сайце гарвыканкаму з'явіліся звесткі аб тым, што Гроднаазот плануе пабудаваць усталёўкі біялагічнай ачысткі сцёкавых вод і абязводжванню залішняга актыўнага глею. І плануюць усю гэтую прыгажосць зліваць ведаеце куды? У Нёман. Карацей, прагучала гэта ўсё так, быццам бы усю хімічную вытворчасць Гроднаазота цяпер плануюць проста скінуць у раку і забыцца. Але гэта не зусім так. Пачнем з таго, хто ж такі гэты актыўны глей. Глей гэта тое, што па-расійску іл. Актыўны глей гэта калоніі бактэрый ці найпрасцейшых арганізмаў, якія ўдзельнічаюць у ачысты сцёкавых вод. Карацей, гэта такі спосаб, які прыдумалі яшчэ 100 год таму, каб выдаляць са сцёкавых вод усякія арганічныя рэчывы, небяспечныя для вады, напрыклад, азот ці фосфар ці яшчэ нешта. І адзін з этапаў такой ачысткі гэта якраз абязводжванне глеістага асадка і сушка глеістага асадка. У чым фішка? Шмат якія прадпрыемствы пасля такой біялагічнай ачысткі зліваюць свае сцёкавыя воды наўпрост у рэкі. Так адбываецца і ў Еўропе, і па ўсім свеце. Але чаму ж такі жах у нас выклікае навіна пра нейкія новыя біялагічныя усталёўкі? А справа якраз у тым, аб чым казала Паліна. Мы не верым, што там усё будзе пабудавана добра і файна. І што з гэтым актыўным глеем усё будзе добра, і што неачышчаныя воды раптам не сольюцца ў Нёман. Адное я магу сказаць напэўна. Калі ў ваду раптам трапляюць арганічныя рэчывы, мы гэта не можам не заўважыць. Там і водараслі, і рыбкі, і ўсе астатнія прадстаўнікі экасістэмы пачынаюць паводзіць сябе трошкі інакш. Хтосьці актыўна размнажаецца, а хтосьці актыўна гіне. Таму, калі там будуць нейкія злоўжыванні і недакладнасці, мы гэта з вамі дакладна заўважым. А пакуль гэтыя усталёўкі не пабудавалі і нават яшчэ не ўзгаднілі іх пабудову, стаўце лайкі, зорачкі і ўсе астатнія прыемныя адзнакі, падпісвайцеся на наш падкаст і дзякую вам за ўвагу. Пачуемся. Бывайце, паэзмы,